Присвячаю усім генералам, усім полковникам, усім подполковникам, усім майорам, усім капітанам, усім лейтенантам, усім старшинам, усім сержантам, усім рядовим. Присвячаю усім солдатам минулой войны, яким их дети, их внуки, их правнуки и будущие праправнуки обовязаны вечно зеленой травой, блакитной речкой, синим небом, серебряным поветром, усим, что называется житё. Меня зовут Антоном. Антось. Назвали так у гонар деда. А гэта значыць, што дзядуля заўжды са мной. Мой генерал заўсёды побач. Вось ён глядзіць на мяне з фотаздымка. Спярша малады. Вочы блішчаць, гарэзліва, а потым стары. Але і на гэтым фотаздымку ягоныя вочы усміхаюцца. Ён усміхаўся, калі спяваў: «Если смерти, то мгновенно, если раны небольшой». А гэта песня зусім не сумная, таму што яна дзядулева. Дзядуля са мной. Ён побач. Ён так жыў, што для мяне памерці не можа. Ніколі. Я живу у Сибиры и народился тут. Так что я сибирак. Не подумайте, что я хвалюся. Просто я народился в гэтым краі. С такого вось звонка пачынаецца кожны мой дзень. Антон, час уставать. А гэта моя мама. Імя у маёй мамы, як яе твар, дарэчы, круглае, добрае. Вольга. Працуе яна галоўным санітарным урачом нашага самага вялікага раёну ў вобласці. І таму яна з татам часам спрачаецца. Шановний намеснік галоўнага інжынера. Я вас слухаю. Ваша ГЭС усяго толькі невялічкі пункт на тэрыторыі вялікага сібірскага раёну. Ну хто вінаваты, што цяпер лёс гэтага вялікага раёна залежыць ад нашай будоўлі. Між іншым, сёння гэта, як яе называюць журналісты, будоўля веку, дыктуе свае законы жыцця усяму раёну. Слухай, дзе мы гэта? На, Михайлович, Дякую. Дык вось, хопіць жыць, азіраючыся на кожную сасну, кожны раўчук. У нас размах, у нас сила, у нас перспектива. Да ваша будоўля, ваша ГЭС у першую чаргу для людзей. А люди жывуць тут не першы, павер мне, не апошні год. Ольга, так что... Ольга, ты перабольшваеш. Так яны спрачаюцца. І я згаджаюся. То з татам, то з мамай. А на самай справе. На чыім баку праўда? Электрастанцыя, якую тата будуе, самая магутная ў Сібіры. Такую раку перагарадзіць трэба. О, гэта газік. З чырвоным крыжам на дверцах па маму. Па тату прыедзе газік з брызентавым верхам. А я ў школу хаджу толькі пешкі. І ні разу не праехаў ні на мамінай, ні на татавай службовай машыне. Ні разу. Нават крыўдна часам. На дварэ такая гразь бывае. Ногі не выцягнуць. А яны ні разу не падвезлі. Антось, я пайшоў, прыйду позна. Антон, суп на плите, котлеты в холодильнику, не забудь выключить газ. Вось так штодня раз'язджаюцца ў розныя бакі на сваіх газіках тата і мама. А я иду в школу и думаю про французскую мову, тому что 3 разы на тыдні хаджу до дзіўнай бабулі, Ганны Робертаўны. Усё жыццё яна пражыла ў горадзе, выкладала французскую мову
А калі пайшла на пенсію, прыехала са сваім сынам Рыгорам у Сібір. Хлопцы употай дражняць яе. Ля мадам. Вось я расказваю пра сябе, пра маму, пра тату, пра наш пасёлак і нават пра гразь увесную восень. Расказваю пра Ганну Робертаўну і мае тройчы на тыдні в Упарле. Перабіраю усялякую лухту. І баюся пачаць пра самае галоўнае, пра тое, што было пазней. Я пачну ўспамінаць усё па парадку. Можа, французскую мову ведаць у наш час проста неабходна. Ну, раптам на нас у пасёлак французы прыедуць, дэлегацыя якая-небудзь. Ці, допустим, ты ў Францыю трапіш, і табе трэба пра сябе расказаць. Ну, паспрабуй. Я не ведаю. J'habitais dans Sibir. Я жыву ў Сібіры, так. Mon père инженер. Мой бацька інжынер, так, ну. Ганна Робертаўна, а як будзе па-французску дзядуля? О, дзядуля па-французску вельмі прыгожа гучыць grand-père. Ну што ж тут смешнага? О, кажуць, у цябе дзядуля генерал? Ага. О, такого слова «ага» у нашай мове няма. Ніколі не гавары так «ага», калі хочаш быць па-сапраўднаму выхаваным чалавекам. Адказвай «так». Oui, mon grand-père général. У французскай арміі, калі афіцэр звяртаецца да малодшага па чыну, той адклікаецца не так ці ёсць, а мой лейтенант, мой капітан, мой генерал, а гучыць мой генераль. Ах, як гучыць. Mon général. Уваходзьце. Бонжур. Бонжур. Добрый день. Добрый день, Ганна Робертовна. Добрый день. Прабачце, тут вось якая справа. Антон вельмі патрэбны. Разумееце, дзед прылятае. О, Дед? Ну, хутчэй апранайся, толькі што званіў. мой генераль. Я часта думаў пра дзядулю і хацеў яго ўбачыць, але ён усё не выходзіў у адстаўку і не прыязджаў на адпачынак. Ну, магчыма, адпачынку не браў, як тата. Я часта думаў, якая работа ў дзеда. Калі вайна, справа зразумелая. Ваенныя ваююць, генералы камандуюць, накіроўваюць войскі, робяць манёўры, абараняюцца і наступаюць. Але вось калі мір. Дзед заўсёды пісаў нам, работы хоць адбаўляй. А што за работа? Невядома. Ну як же так? Сорам які, ай-яй-яй. Чакала і на табе. Дзядуля прылятае, калі ў доме пуста. Хоць бы пельменяў нарабіць. Ну, не перажывай. Наробім. Відаць, аэрапорт не прымае. Што рабіць? Вяртацца? Вяртацца? Не, столькі чакалі, так і імчалі. І што, вяртацца? Я таксама ад нечаканасці не распытаў па тэлефоне. Так, ён сказаў, што яго падкінуць ваенныя лётчыкі, сябры. Глядзі. Глядзі. О, не бачыш?
Бачиш, вунь, здається, іде самоліт на посадку. Бачиш? Мы бяжым да ўваходу ў аэрапорт, і сэрца ў мяне вырываецца з грудзей. Я ж яшчэ ніколі не бачыў свайго деда. Дакладней не памятаю, але гэта ўсё роўна, што і не бачыў. Я гляджу навокал. Аэрапорт маленькі і цесны, і даводзіцца прабірацца паміж людзей і рюкзакоў. Мы ўтраіх выбягаем на ўзлётную паласу і імчым пад праліўным дажджом да самалёта. Я абганяю маму і тату і бачу, як па маленькай лесвіцы спінаю да мяне спускаецца мужчына ў лётчыцкім шлеме. Я прабягаю міма нейкага старога ў карычневым паліто і кепцы. Стары нешта гаворыць мне, здаецца, але хіба мне да яго? Я падглядаю да мужчыны ў лётчыцкім шлеме, думаючы, навошта дзеду артылерысту такі шлем. І раптам бачу, як мама і тата абдымаюць таго старога у карычневым паліто. Потым яны ўсе глядзяць на мяне. Я паварочваю да іх, бягу і прыпадаю тварам да халоднага, прапахлага тытунём паліто. І вось я сяджу побач з дзедам за сталом у нашым доме. Ён цяпер у парадным мундзіры, я папрасіў надзець. На пагонах у яго па 2 вялікія зоркі, а на грудях ордэны, вунь іх колькі. Что ж ты мимо деда пробег, а? А я тебе таксама не познал бы, каб сустрэў на вуліцы. Хопіць. Дзядуля, а ты скамандуй. Ты что, Антон? Скамандаваць? Скамандуй. Зараз. Вось зараз. Ну, чакай. Батарея! Огонь! Нічога. Прабач, Ольга, ну трэба ж унуку свае здольнасці паказаць, а то ён на аэрадроме міма мяне прабег, да і зараз вунь разглядае мяне старога і думае, ну што гэта за генерал, вось толькі адны зоркі на пагонах і ратуюць. Ну што ты, дзядуля, што ты? Але ты не думай, што ў мяне толькі голас і ёсць. Я страляю выдатна. З ружа? З карабіна, з пісталета, з аўтамата. А мяне навучыш, а? Навучу, калі зброю здабудзем. Ось. Араць умею. Цяслярыць крыху, плаваць. Чакай, а ты умеешь? Плаваць? Не. Это подобно, на вас подобно. Калерычки живут, а плавать не умеют. Это правда. Ось у меня в армии бывало, як сибирак, дык сякера. А якая сякера? Ну, ведаешь, як сякера плавает, а? А, сякера здорово плавает. Это правда. Боўці на дно. А плавать? Плавать мяне навучыш? Усяму навучу, усяму, что сам умею. А умеешь я немало. И наогул я вяцкі. А вяцкія хлопцы хвацкія. Чуў? Сямёра аднаго не боятся. Хватки. А теперь признавайся, за что в отставку отправили? Сам бы не пошел, я ж ведаю. Ну, за что? Хопить уже, колькі ж можно. 50 з гакам у страі. Ось, молодые растут. Им месца саступать трэба. Так, зразумела. Ну, так вось, товарищ генерал-лейтенант, у отставку ты вышел по стану здоровья, гэта мне вядома. Так что тут у нас адпачывайце нарэшце. Ну, сапраўды, дзякуй Богу, за сваё жыццё напрацаваўся. Ну, што ж гэта ты, товарищ лейтенант запасу, вучыш старэйшага по званню, а? Ну, адпачываць, дык Ну, адпачываць. что это вы як покисли? Ай-яй-яй. Ничего. Ничего. Паспрабуйте пельменю наших семейных. Глядеть веселей. Ну, давай. Ёсць яшчэ Антошка, порох, сюрприз. ёсць. Ах, ну і будоўля, я вам доложу. Ага.
Пакуль ляцеў, усё разгледзеў, колькі кранаў, колькі машын, колькі тэхнікі. Ад вады пара нібы дым, поле бою, да і годзе, а? А ты як думаў? Пачакай, баця. Ну, што гэта, карта? Паглядзі на карту. Так. Вось нашы маштабы. 150 тысяч гектараў зойме вадасховішча, калі плаціна раку перагародзіць. Так. Тут шмат лесу. Арганізаваны спецыяльныя леспрамгасы, каб тайгу высечь. А вёскі, Антон Петрович, пераносяцца на новыя месцы. Трэба будаваць тысячы дамоў, разумееце, тысячы дамоў. А вось тут, ось бачыце, тут працягнуцца лініі высакавольтных перадач. Так. Тут будзе чыгунка. А народу колькі да нас едзе? Ну, праўда, пакуль што на будоўлі 10 тысяч чалавек. Будзе яшчэ больш. Чакайце. Куды гэта вы хіліце, прызнавайцеся, а? Нікуды. Да не, пачакай уже. Куды? У мяне табе, баця, прапанова. Ну? Не ад цябе, ад начальніка будоўлі. Ён даведаўся пра цябе, дык ведаеш, хацеў адразу ж у госці прыйсці. Справы пільныя затрымалі. Дык вось, прапануе ён табе пайсці на работу. Начальником отдела кадров. Уяўляеш? Уяўляю. Цякучка у нас, разумееш, люди цякуць як рака. Адны прыязджаюць, другія ад'язджаюць, асабліва моладзь. Прыйдуць з арміі, папрацуюць крыху, а потым дамоў. З імі пагаварыць трэба, пераканаць, каб заставаліся. Адным словом, справа вялікая – забяспечваць будоўлю рабочымі кадрамі. Давай, тата, нам якраз такога чалавека і не хапае. Серожа, Што, Серожа? Ты ж сам сабе пярэчыш. То кажаш, каб тата адпачываў, а то адразу ж знаходзіш яму Да работу. не ў тым справа, не ў тым справа. Гэта ён, волечка, мне работу падшукаў. Так. Суцішальную, ці як тут сказаць. Каб я пры справе быў, каб лішнім сам сябе не лічыў. Але я, сынок, вясельным генералам быць не ўмею. Тата, я ж не- А працаваць як след, сам разумееш, ужо не змагу. Да і позна пачынаць усё спачатку. Мы ляжым у цемры, я на канапе, дядуля на ложку. І ніяк не можем заснуць. Мой генерал варочаецца, перажывае. Дед, а што ты там рабіў у Москве? Ну што генералы робяць, калі вайны няма? Работы ў генералаў хапае. Ну, гэта толькі здаецца, што вайны няма. Дзе-небудзь яна ёсць. Ваююць іншыя, а нас хіба гэта не датычыць? Вось калі пры табе пачнуць біць маленькага ды слабага, хіба ты у баку стаяць будзеш? Не. Ось. А табе страшна было на вайне? Было страшно, было. Толькі салдату на вайне страшней, чым камандзіру. Чаму? Камандзір камандуе, ён на назіральным пункце ці ў штабе, а салдат пад кулі ідзе. Так што камандзір абавязаны на вайне баяцца. Не за сябе, за салдат, якія па яго загаду ваююць. Зразумеў? Зразумеў. А добра генералам быць? Вядома, ідзеш па вуліцы, зоркі блішчаць, салдаты цябе вітаюць, прахожыя аглядваюцца. Але ўсё гэта, прабач, лухта. Ад такога нават стамляешся. Ну, што ты гаворыш? Так. Нібыта нічога асаблівага ў гэтым няма. Генералам быць. О, асаблівае. Асаблівая тоська ёсць. Гэта адказнасць. Ты вось толькі
За себя отказываешь, за свои отзнаки, за свои поводины. А командир отказывая за людей, за их вывучку, за их умение воевать, и за то, каб яны былі сытыя, каб быў іх абутак, каб настрой у іх быў добры. За ўсё і за ўсіх адказвае. Гэта, ой, нялёгка. Нелегко. Антоська, а як ты думаешь, покрыўдзіўся на мяне тата, а? Не ведаю. Ён же хотел як лепей. О, вот тым і справа, ён для мяне стараўся, а я... Эх, нічога, нічога, пакрыўдзіцца і адыдзе, зразумее. Дед, чаму замаўчаў? Да сэрца нешта, устань тихенько, накапай мне з бутэлечкі, што на паддаконніку стаіць, але толькі цур, бацькам не гугу. Дякуй. Теперь будзе легчэй. Дядуля, а сапраўдная военная тайна у тебя есть? Самая сапраўдная. Тайна? Яшчэ якая? Расскажешь? Ну, калі-небудзь давядзецца расказаць. Не паміраць жа со сваёй тайнай. Ёсць такі выраз «злы дэман». Я калі пра яго думаю, ён мне ўяўляецца калматым такім, з чалавечым тварам, за спінай крылы, як у кажана. І хаця я яго сабе добра уяўляю, злы дэман абсалютна нябачны. Ён можа пасяліцца ў чалавеку, у якім-небудзь знаёмым чалавеку, ці яшчэ горш, у табе самім. І тады, што б ты не рабіў, усё будзе мець дрэнны канец. З табой здарыцца нешта незразумелае, ад чаго жыццё настане такое, горш не бывае. Дед стаў кладаўшчыком. І гэта генерал, сорам які. Прайшоў тыдзень, а магчыма і болей, калі дед пачаў раптам таямніча знікаць. Ён выходзіў з дому раней за ўсіх, я вяртаўся са школы, а яго яшчэ не было. Сергей, Что? дзе ён прападае? Што ён цэлы дзень ходзіць па магазинах? Дык у нас іх раз-два і ўсё. Сярожа! Што з табой, Сярожа? Ты ж газету да гары нагамі трымаеш. Няўжо? А я не заўважыў. Што здарылася? Удар. Сапраўдны удар. Сёння мяне пытаюць. Гэта не твой родзіч кладаўшчыком працуе? Да што вы, кажу, жартуеце? Рыбакоў, кажуць, Антон Петрович. Уяўляеце? Які Рыбакоў? Які кладаўшчык, тата? Сярожа, ты што? Да як вы не разумееце, дзед наш кладаўшчыком уладкаваўся. Я яго хацеў намеснікам дырэктара па кадрах. А ён у кладаўшчыкі. Тата, ты нешта сёння ўсё блытаеш. Газету да гары нагамі чытаў, цяпер у цябе генерал кладаўшчыком служыць. Жах. Які жах. Вот што? Заўтра? Не, нават сёння, калі вернецца са свайго склада, спынім гэта. Замест таго, каб чытаць кнігі, каб глядзець спектаклі па тэлевізары, ён... Не, прапаную зрабіць гэта зараз жа і проста так сказаць на месцы злачынства. Каб былі доказы. Вот што, збіраемся і едзем на склад. Едем. Едзем.
Тихенько, тихенько, тихенько. На подлогу не опускайте. Не опускайте. Бачили? У яго цяпер самая Так, работа. Ну, нельга ж пры людзях дыскрэдытацыяй займацца. Антось, Ольга, Сергей. О, ну, дякуй Богу, з плеч долов. То все думав, як вам розтлумачить, каб зрозуміли. А тлумачить не доведеться. Ось добре. Доведеться. Ще як доведеться? Не разумею, не разумею. Вы что? Вы что, супроть? Антось, я ж дядулю твоего сябра кешки завещаю. Ён у больницу трапіў, подлечится, адразу вернуся. Ольга, буду пирожки печи. Откопал тут один рецепт. Сибирские пироги с чарамшой. Эй, господа! Слухаю. Мне цвиков-то кило 100, ага. Документы есть? Так. Так. Ну, на наступным тыдні у другую змену. Запомнили? А як же? Запомнил? Ну, вось цудоўна. Можна падумаць, кладаўшчыка няма каму замяніць. Эх, товарищ наместник головного инженера, не вельми ты ведаешь маленькие проблемы, высоко летаешь, о, высоко. Кладовщиков на самой справе не хапае. Ну, не зачинять же склад. Дядуля, але ж ты генерал, сорамна. Ты ж нас подводишь, подумал? Антось, мовчав би ти. Ось гэта размова. Калі вам соромно, можете поруч не ходить. Тата, ты толькі супакойся. Да что вы за чистоплюи? Нема работы, якой трэба саромиться. Нема. Привитание, дед. Привитание. Можно тебе на хвилиночку? Ласка, слухаю. Вось гэта табе, дед. На что это? Что в газете? Разумеешь, дед, потребен цемент, мяшков 5, пиловочник, коли маешь, цвікову скриню другую, рулоном 3 толю. Будуемся, кумекаешь? Кумекаю. Кто тут не будуется? Ну, давайте накладную. У нас тут этого добра хапае. Дык накладная ж у тебе в руках. Что же это? Ну? Ну, а ну, гать отсюда. Да ты что, дед? Ну, мы яшчэ заплатим. Вы метайтесь, и я вас перадам, куды належить. Ну, будовля не обяднее, дед. Будовля ж грандыёзная, вялікая будовля, разумееш? А нам трэба прыбудовачку зрабіць. Идите отсюль. Ну, дзе ж узяць, зразумей? Мы ж для тебе з добром, а ты... А я вам кажу, прыць отсюль, негодник. Ну, тихо, дед. Ты негодник. Ну и сяди тут. Я тебе покажу. Сяди тут, як мышь на крупах. Бачили, а? Ну, што зробіш? Шабашнік, як накіп які, дзе яго толькі не бывае. Шабашник. Нешта ты вельмі спокойно говоришь. Саляві, як кажа Ганна Робертовна. Гэта тата, як у свеце жывёл па тэлебачанні. Вакол вялікай рыбы плавае мноства дробных рыбак, жывячыся тым, што застаецца. Ты думаешь, что ты кажешь? Ну, допустим, твоя правда. Але зразумей, мы будуем электрастанцыю вялізную, такіх больш няма. Так жа... Ты сам казаў, у нас армія, ідзе наступленне. Бачыў, колькі людзей, тэхнікі, які маштаб. Ну, хіба знойдзецца столькі вачэй сачыць за кожным цвіком, рулоном рубероіду, кожным бервяном? А, вунь яно что. Так, я бачу, гаворка у нас сур'ёзная. Тады адкажы, як рашыць такую задачу. У тваёй кішэні 100 рублёў паперкамі. І яшчэ адзін металічны. А ў кішэні дзірка. І металічны рубель выпаў. Ты яго падымеш? Калі спяшаюся, калі ў мяне няма часу, не падыму. Так, а ты, Антон, як адкажаш? Рубель для цябе шмат ці не занадта? О, шмат! Рубель гэта 6 порцый мороженого. Так, а ты, Ольга? Багата яны жывуць, гэтыя будаўнікі. Вот што я вам скажу. Яны ж ведаюць. 100 рублёў растраціш, яшчэ дадуць. Ось, чуеш, товарищ намеснік? Добра. По-моему, не пра мяне гаворка. І наогул, гэта не мой участак. А зато я мой. Давай пакінем гэта. Тут дзеці. Дзеці. Ось пра іх і размова, і для іх.
Дядуля, табе дрэнна? Я зараз кроплі прынесу. Тихо, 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 нічога не трэба, не хвалюй тату з мамай, дробязі пройдзе. Ось я гляджу на цябе і думаю. Пра што ты, дядуля, думаеш? Про цябе і пра мяне. Я таксама часта думаю пра нас з табой, пра цябе і пра мяне. Я думаю, як цяжка быць табой. Не генералам, не думай, а табой. Вось табой, разумееш? Мне так шкада, што мы так мала разам. Я не магу сабе дараваць, але ж бачыш, як атрымалася. Я служыў, а ў таты свая работа. Я вельмі шкадую. Ты разумееш, ёсць рэчы важнейшыя за службу, работу, абавязак. Ёсць рэчы, якія вышэй за ўсё. Не, я не вельмі разумею цябе, дзед. Нічога, падрасцеш, зразумееш. Толькі запомні назаўжды. У чалавека павінен быць працяг. Гэта найвышэйшае шчасце. Я, здаецца, зразумеў цябе, дзед. Гэта як у бярозы ці ў сасны, піхты, кедра. Насенне разносіць вецер, і на зямлі ўзыходзяць новыя бярозы. А потым зноў. Не. У людзей павінна быць іначай. Новыя людзі павінны быць лепшыя. Не гэткімі ж, не, толькі лепшымі. Заўжды лепшымі. Запомні гэта. Я запомню, дзядуля. Ведаеш, ёсць такое адчуванне страх цішыні. Калі мы под Берлінам стаялі, баі вельмі вялікія ішлі, колькі хлопцаў полягло, і раптам цішыня. Я хвалююся, чаму ціха. Загадываю узмацніць абарону, паставіць падвоеныя пасты, і раптам звонок тэлефонны. Оказывается, усё. Капітуляцыя. Вайна скончылася. Я ж ведаў, што да перамогі блізка, ведаў, упэўнены быў, гадзіны лічыў. А вось в цішыні спужаўся. Верыш? Веру, хотя с тяжкостью. Ты ж генерал. Дед. Ну? А коли расскажешь военную тайну? Тайну? А ты не спужаешься? Ты что? А яна страшная? Тяжкая. И горкая. Можно? А, заходьте, заходьте. Вы где конспираторы? Ой-ой, а что это вы поховались от нас? Так, У темры сидите, Антон, статок, наденьте, мужики, чай пить, так сказать, за круглым столом. А зараз.
Добра, што вы тут, сябры мае. Трэба сур'ёзна пагаварыць. Тата, ці не лепш адкласці сур'ёзныя размовы, пап'ём чаю. Вось што, мілыя мае, жыццё не бывае вечным. Людзі нараджаюцца, жывуць, а потым саступаюць на іншым месцы. Гэта закон прыроды, супраць яго чалавек бяссільны. І вось я... Что вы, тата? Вось я і павінен падрыхтавацца да гэтага. І не сорамна, тата, баявы генерала, пра што думаеш? Не трэба, дзед, не Калі трэба. хочаш ведаць, салдат перад боем заўжды надзявае чыстую кашулю, без панікі і шуму. Калі магчымасць ёсць, абавязкова памыцца ў лазні. Думаеш, ён збіраецца паміраць? Не. І не хоча, але на ўсялякі выпадак рыхтуецца. Вось. Так... Ну, а я паміраць яшчэ не збіраюся, але гатовым быць павінен, каб старая з касой не захапіла знянацку. Вось так. Ну, вось і вырашыў напісаць завяшчанне. Хоць я і генерала маёмасці асаблівай не маю, тое, што ёсць, пакідаю табе, Вольга, ты гаспадыня. Так, сыну, кнігі. Ну, а внуку табе, Антось, орден айчыннай вайны, таму што нашчадкам по закону пакідаць толькі ён. Ну, астатнія здаюць дзяржаве. Ну, што вы, носы павесілі, а? Справа ж звычайная, простая, але неабходная, нікуды ад яе не схаваешся. Тата, да хіба можна так, ну, ці варта думаць пра гэта? Бацька, і потым мы, дзякуй Богу, разам. Антось, ты, ну, сэрца радуецца, калі бачыш, як сябруеце. Эх, вы, сябры мае, ну навошта вы супакойваеце мяне? Я стары ваяк, а смерці наглядзеўся. Лідачку пахаваў, так што не баюся, паверьце, і не пра тое гаворка, не пра тое. Если смерти то мгновенной, если раны небольшой. Ось послухайте верш. Я знаю, никакой моей вины в том, что другие не пришли с войны. В том, что они, кто старше, кто моложе, остались там. И не о том же речь, что я их мог, но не сумел сберечь. Речь не о том, но все же. Ну, вот, Антось, настала пора рассказать мою военную тайну. Ну што ж ты замаўчаў, дзядуля? Смялей! Смелей, кажаш. А я вось баюся, разумееш ты. Усё жыццё гэту тайну насіў, а расказаць баюся. Справа ў тым, што твой бацька, Серожа, не я. Што? Я не дед тебе, Антон. Ведаеце вы такое слово «беззапаветна»? Я раней проста чуў яго і не вельмі разумеў, што яно азначае. Дзядуля растлумачыў. Ён сказаў, беззапаветна – гэта без канца, без краю. Гэта значыць аддана і горача. Гэта значыць верачы больш, чым сабе. Беззапаветна можна служыць. Гэта значыць працаваць. Беззапаветна можна змагацца. І можна беззапаветна любіць. Вось-вось. Любіць.
бывае ў жыцці кожнага чалавека такі дзень, такая гадзіна, такая мінута, калі ўсё навокал ён бачыць іншымі вачамі, посвятлелымі, пасталелымі. Калі ён нечакана разумее, што у словах, да якіх ён прывык, як да старых дзіцячых цацак, ёсць яшчэ адзін сэнс. І што словы – гэта не проста словы, а нешта значна большае. Я люблю дзядулю, люблю беззапаветна і ведаю цану гэтым двум словам. У пакоі цішыня, як перад бурай. Перад бурай ўсё сціхае, памятаеце, на зямлі, ў небе. Вось дзядуля сказаў гэта. Сказаў сваю ваенную тайну. Я адчуваю, са мной нешта здарылася. Я цяпер іншы. Зусім. Я нібыта не я, а іншы чалавек. Дарослы. Так, дарослы. Дзядуля быў маёрам. Ехаў з Масквы з адпачынку і раптам як аглух. Вайна. Вайна на ўсход коціцца. Дзядуля на захад спяшаецца. З поезда на машыну, з машыны на коня, з коня на ногі. Ідзе пешкі, вядзе з сабой камандзіраў ды салдат. А насустрач яму людзі. На вазах едуць, пешкі ідуць, у дзіцячых калясках клункі з вопраткай ды прадуктамі вязуць. Старыя, старэнькія, жанчыны з дзецьмі на руках. Старэйшыя дзеці самі што-небудзь нясуць. Твары ў іх пахмурныя. Вайна ідзе. Адважна біўся маёр. Сам гарматы зараджаў, снарады падносіў, сам у фашыстаў цэліў. Але фашысты моцныя тады былі. Замест забітых салдат новыя выходзілі. Скончыліся снарады, скончыліся патроны. Адыходзіць байцы сталі. Ідуць па дарозе. Ціха на ёй. Старых няма. Жанчын з дзецьмі няма. Усе пакінулі родныя мясціны. А тыя, хто не паспеў, на зямлі ляжаць. Вось жанчына ляжыць, дзіця да сябе прыціскае. І абое мёртвыя. Ідзе дзядуля па мёртвай дарозе. І раптам хлопчык насустрач. І спявае. На берег идёт, на высокий, на берег крутой. Чего это все спят? И мама спит, и я ее штурхаю, а она не прочинается. Мама не начинается. Выходила, песню заводила про степного сизого орла. Адступілі байцы ў лес. На прывале дазнаўся дзядуля ад хлопчыка, што яму 3 гады, і што завуць яго Сярожам, а маму завуць Кацей, і яна любіць песню пра Кацюшу. Больш нічога не даведаўся. Ішлі лясамі, ішлі балотамі. Калі не спаў Сярожа, на шыі ў дзядулі сядзеў, калі спаў, дзед яго на рукі браў. Доўга ішлі салдаты, выйшлі з акружэння. Выйшлі яны са зброяй, з фашысцкімі аўтаматамі адбітымі ў ворага, выйшлі са сцягам палка. А потым Сярожу прывезлі ў Маскву да бабулі Ліды.
А дядуля зноў на фронт пайшоў. Бабуля яму пісьмы слала. Трохкутнічкі такія. У кожным трохкутнічку далонька была. Ведаеце, як гэта робіцца? Кладуць далоньку на паперу і алоўкам кожны палец абводзяць. Ідзе вайна, змагаецца дзядуля, а далонькі ў пісьмах усё большыя. Расце хлопчык сярожа, мой тата. Якая дружная у нас сям'я. Дружная. Вельмі дружная. Ну вось, цяпер вы ведаеце маю ваенную тайну. Не стрымаў я слова. Лідачка лічыла, варушыць мінулае няма патрэба. Я не магу пайсці з гэтай няпраўдай. Тата, гэта неправда. Моя правда. Чуеш? Ты мой бацька. Антосіў дед. Вось і ўсё. Ты наш самый любимый человек. А ты памятаешь что-нибудь, Сережа? Толькі дрэвы памятаю. Вецце лезла ў вочы, і я працягваў да яго рукі. А чаму ты спяваў? Не памятаю. І маму не памятаеш сваю? Не. Дай же я тебя обдыму, старый вояка. А потым прыйшло лето. Мой генерал ходзіць у светлых штанах і белай кашулі. Твар загарэў на сібірскім сонцы, ветер перабірае сівыя валасы. Дзядуля вельмі трывожыў мяне. Вось ён толькі што быў вясёлы, гаваркі, шчыры і гаварыў са мной бясконца пра ўсё, і раптам рабіўся маўклівы, змрочны. Ён браў паперу, ручку, хутка пісаў нешта, заклейваў у канверт і сам ішоў да паштовай скрынкі, хоць раней, адказваючы на пісьмы, прасіў апусціць канверт мяне. І вось аднойчы дзядуля вярнуўся з пошты збялелы. У руцэ распячатаны канверт. Дзед сунуў яго ў кішэню, сеў у крэсла, узяў кнігу. Глядзіць у яе і нічога не бачыць. Бывае ж так. Сядзяць у адным пакоі два блізкія чалавекі і не спрачаліся, а маўчаць. Што не спытаю, дзед адкажа коротка і зноў думае. Скажу вам чэсна, усё во мне пераблыталася. Неспакой за деда, вунь, які ён сядзіць. І крыўда на яго, ну чаму падзяліцца не можа? Адразу ж лягчэй стала. І я рашыў яму памагчы. Няхай сабе і дрэнным спосабам, але ўсё роўна памагчы. Яшчэ вечарам надумаў, як толькі ўсе паснуць, вазьму я гэта пісьмо і прачытаю. Дарагі Антон Петрович, слухаў радыёперадачу пра пошукі родных. Гэта было па дарозе у Гомель, магчыма,
Сярожа? Жонку звалі Кацярынай Іванаўнай, супадае год нараджэння, захаваўся адзіны фотаздымак. Паведаміце, што рабіць, прайшло столькі гадоў, магчыма, ўсё і не так, а я дарэмна кідаюся па свеце і толькі прынясу вам боль. Паведаміце, як быць. Дед? Дед, я не шпіёню, не подумай. Так. А что ж, я не спал. Бачу. Я просто прочитаў, разумееш? Ну ты нейкі сам не свой. Я вырашыў прачытаць, таму што нельга так пакутваць за гэтых пісем. Поговорим, унук. Пагаворым? Сядай. Сядай, сядай. Ты прочитал, так? Нічога не зразумеў. Вельмі дробна напісана. Гэта твой сябр, фронтавы, так? Не сябр. А я думал, ты зразумеў. Гэта не сябр, Антось, а чужы чалавек. Магчыма, гэта твой дзядуля. Ты што? Ты што гаворыш? Які ж дзядуля? Дзядуля гэта ты. Цішэй, цішэй, Антоська, цішэй, цішэй. Слухай, слухай уважліва і не перабівай. Тады у вайну, калі я знайшоў Сярожу і напісаў лідачцы, каб яна шукала ягонага бацьку, але як? Яна мне так і адказала, шукаць будзем пасля вайны. Але пасля вайны шукаць было не проста амаль немагчыма. Ну, што я ведаў? Яго звалі Сярожа, а яго маці Каця, Кацярына. Усё. Эх, калі б не танкі, тады я знайшоў бы цела маці, узяў дакумент, але фашысты напалі нечакана. Давялося адступіць. Я пасылаў запытанні ў дзіцячыя прыёмнікі. Пісаў у іншай арганізацыі, адусюль адказвалі, хто бацькі, невядома. І мы супакоіліся, усынавілі Сярожу. Думалі, усё, назаўжды. Ну і што? Ну, вядома назаўжды. І ты мой дзядуля, хопіць пра гэта, хопіць. Пачакай. Я таксама думаў гэтак. Не хапае звесткі, ўсё, але аказалася, на радыё цяпер ёсць спецыяльная перадача, шукаюць родных, па ўспамінах, падробных дэталях. Ну, я напісаў туды пісьмо, па радыё расказалі пра Сярожу, як ён спяваў, як звалі яго маму, на якой дарозе гэта было і прыкладна калі. І вось прыйшло пісьмо. Магчыма, гэта Сярожаў тата. І твой дзядуля. Навошта? Навошта ты гэта зрабіў? Навошта? Дзядуля, навошта? Возьми себе ў рукі і будь мужчынам. Я хочу верыць, што ты зрабіў бы на маім месцы гэтак жа, інакш ты не быў бы маім унукам. Навошта ты гэта зрабіў? Растлумач. Я перакананы, што твой тата ніколі, разумееш, ніколі не зробіць нават спробы шукаць родных. Родным ён лічыць толькі мяне, і я яму за гэта удзячны. Правільна, правільна. Правільна з пункту гледжання Сярожы, з твайго. Але я абавязаны зрабіць усё, выкарыстаць усе магчымасці. Гэта абавязак майго сумлення. Разумееш, апошні абавязак. Што ж ты, старэнькі мой, так сябе мучыш? Эх, Антось, Антось, як цікава за табой назіраць, які ты забаўны чалавечак. Я не чалавечак, я чалавек. І потым, чаму вы, дарослыя, заўсёды нас маленькімі лічыце? Мы ж такія, як і вы, дарослыя, і ўсё зразумець можам. Ці не праўда? Правда. Ох, яшчэ
яшчэ якая праўда. Але што ж мне рабіць? А? Ты пытаешься? А сам давно вырашыў. Вырашыў. Сергей, ты заўважыў? Что? Что такое? Дядуля, Что, дядуля? ты можешь говорить не так голосно. А что ты секретничаешь? Ну, я просто хотела б звярнуць твою увагу на тое, што дзядуля сам не свой. Ходзіць по пакоі, нават выцірае посуду на кухні. Кубак пабіў. Ты что, кубок пошкодовал? Як табе не сорамна? Ну як табе не сорамна, Сярожа? Ну калі гэта я кубак шкадавала? Мне дзядулю шкада. А кубак жа гэта на шчасце. Толькі ж ён увесь час маўчыць, ты разумееш? Ён маўчыць. Ведаеце, да мяне хацеў бы прыехаць сябар на один дзень, ну, магчыма, на 2. Лучшее пытанне. Нехай пожыве у Ну і нас. правда, што вы таму так доўга Ну, маўчалі? калі так, значыцца, мне трэба заняцца якой-небудзь справай. Ой, Ольга, справу дай якую-небудзь справу. няма у мяне ніякіх спраў, няма. Прошу тебе, подрыхтуй фронт работ. Ой, ну няма. Давай. Дай ему некую справу. Я зараз кончу прасаваць бялізну. І наогул, калі чалавек прыняў рашэнне, далей трэба толькі дзейнічаць. Ясна? Это кому? Самому сабе. І вось яшчэ, Антосю, да цябе гэта не мае дачынення. Калі праз дзень-два ў дзверы пазванілі, я адразу адчуў, гэта той чалавек, якога чакаў дзед. Я глядзеў на яго і не мог уявіць ні на імгненне, ні нават на палову імгнення, што ён можа быць маім дзедам і бацькам таты. Проходьте, калі ласка, прошу вас. Дякую. Сядайце. Вось тут. Хлопчик ведае пра мяне. Так, яго завуць Антон. А Сергей? Не. Тады слухайце. На фронт я пайшоў добраахвотнікам. Абняў жонку сваю Кацю, пацалаваў сына Сярожу, сеў у грузавік і паехаў на вайну. У першым жа баі, ведаеце, гітлераўцы нас гранатамі закідалі. Лепш забіла б мяне на месца, а так толькі кантузіла. Адзін асколак руку рассек. Ну, упаў я, калі ачомаўся, фашыст надо мной стаіць. А потым палон. Лагер смерці. У лагеры дазнаваліся, хто кім да вайны быў. Шукалі розных спецыялістаў, інжынераў, там электрыкаў. Была ў іх патрэба. А я быў музыкантам. Да вайны ў аркестры іграў на трубе. Саліст аркестра. Гітлераўцы гэтаму вельмі ўзрадаваліся. Чаму? Не ведаю. Хіба можна было здагадацца? Хіба можна было падумаць, што лютасць яна і такая бывае. Ну вось, узялі мяне ў аркестр, сабралі музыкантаў розных нацыянальнасцей, далі ноты, загадалі музыку развучыць, усялякія там вальсы, вясёлыя маршы, фокстроты.
Развучили мы ноты, и пачалася у нас работа. Боже мой, чому тая граната не разорвалася бліжэй да мяне? Даруйте. Страшная была работа. Нас бераглі, нават есці давалі больш. Таму што выглядаць павінны былі добра, не так, як астатнія. Астатнія працавалі дзень і ноч у каменаломнях, а потым іх адводзілі у лазню і адпраўлялі у іншы лагер. Гэта толькі так гаварылася. З коміна ў лазні валіў чорны смуродны дым. Гэта была печ, дзе палілі людзей. І ні ў які лагер. Іх пасля гэтай лазні ўжо не везлі. Але так гаварылі фашысты, усміхаліся ласкава, адпраўляючы ў лазню новую партыю. І граў аркестр. Всялякія вясёлыя мелодыі. Шчаслівай дарогі, смяяўся фашысцкі камендант, а потым падыходзіў да мяне і біў скураной плёткай па твары. Саліст, весялей іграць, весялей. Прабачце. І я іграў. Іграў сола на трубе. Весела іграў, бесклапотна, хоць скачы. І ты, хто збіраўся ў лазню, глядзелі на мяне з нянавісцю. Хоць па маім твары цекла кроў ад удару. Спачатку я плакаў начамі, потым не плакаў, слёзы скончыліся. Пакутваў ад таго, што не мог заплакаць. Хацелася памерці. Аднойчы я кінуў трубу. Аркестр затіх, я ўзрадаваўся, што ўсё, канец, што і мяне адправяць у лазню. Магчыма, гэта было б лягчэй, чым іграць, але мяне проста збілі шомпаламі. Зноў саліраваў. А потым да лагера імчалі нашы танкі, і фашысты далі чаргу па вясёлым аркестры. Куля трапіла ў грудзі. Калі апрытомніў, надо мной стаялі нашы танкісты. Куля прабіла лёгкая, але лепш, каб яна прабіла мне сэрца. Вярнуўся дамоў і нікога не знайшоў. Суседзі, якія ішлі па дарозе з жонкай і сынам, казалі, што згубілі іх, калі наляцелі фашысцкія самалёты. Я шукаў паўсюль, пісаў пісьмы, ездзіў у Маскву, слядоў не было. Я зразумеў, што вайна забіла і іх. Я нібыта памёр, жывы і нежывы, хаджу, ем, п'ю, але быццам не я хаджу, ем, п'ю, а іншы чалавек зусім. Музыку да вайны больш за ўсё любіў. Пасля вайны чуць яе не магу. У новай кватэры радыёправодку зняў. Толькі газеты чытаю. Аркестр жыцця выкрасліў. Уладкаваўся на завод, потым ажаніўся. Жонку завуць Каця. Сын нарадзіўся, Сярожа. Цяпер ужо ў інстытут паступіў. Пачало здавацца, што вайны не было ніякай, што ўсё у сне прыснілася, што не развітваўся з Кацяй і сынам, не ад'язджаў у грузавіку на вайну, проста час некуды знік. Час маіх пакут. Зноў стаў ажываць. Радыё правёў у кватэру. Праўда, калі музыка стараюся выключаць, і жонка з сынам выключаюць, разумеюць. І раптам пачуў. У радыёперадачы расказвалі пра Сярожу. Сэрца як скамянела. Усё перавярнулася. Так. Ну, як будзем дзейнічаць? Ведаеце, у яго на руцэ была радзімка. Вось тут, каля локця. Не памятаю. І потым фотаздымак. Я чуў, ёсць такая экспертыза. Можна даведацца, той чалавек ці не той. Вось гэты фотаздымак. Я гляджу на фотаздымак прыдзірліва. Сэрца калоціцца і ў скронях стукае малаточкамі. І душна. Я падношу фотаздымак бліжэй да вачэй. Няўжо гэта мой тата?
Тата? Гэта адразу ясна. Але можа не ён. Вядома, не ён. Чимало падобных людзей. І потым хіба тата такі быў у дзяцінстве? Я бачыў ягоныя фотаздымкі, дзе ён крыху старэйшы, з бабуляй, асобна. Я дастаю альбом з фотаздымкамі. Госць надзявае акуляры, нетаропка разглядае кожны здымак. Ён маўчыць, разглядае, звярае са сваім фотаздымкам. А я дрыжу ад хвалявання. Нібыта чакаю прыгавору. Цяжка зразумець. Пачакаем. Толькі я вас вельмі прашу, пакуль ні слова. Можна ж і памыліцца. Гэта будзе недаравальна. З гэтым не жартуюць. И я вас прошу об этом же. Вось. Добрый день. Добрый Ну, день. як вы тут? У нас гость. Знаемся, Сергей, мой старый товарищ. Вельмі рады пазнаёміцца. Вось ты якім стаў. А што, вы мяне раней бачылі? Бачыў. А як жа бачыў? Хлопчыкам. А я вас не памятаю. Хіба ж запомніш? Мне карціць вывесці тату ў кухню, сказаць, каб паказаў рукі. А ён гаворыць з госцем пра рознай дробязі, расказвае пра будоўлю. І мне раптам прыходзіць ідэя. Тата, давай сілай памераемся. На локці. Хто каго? Ну, знайшоў час. Ну, тата, я тебе вельмі прашу, ну. Ну, добра. Вось. Только Зараз, не зараз. жлоннічаць. Добре. Давай. Не подниматься. Апа! Проиграл. Со мной так легко. А вось паспрабуй перамагчы дзядулю. Дядулю? Ну что ж, закасывай рукавы. Давай. Давай. Так. Ну, Взялись. Раз, два, три. 1-0. Я бачу, як дзядуля і госць глядзяць на татаву руку. Там нічога няма. Ніякай радзімкі. Чыста. Тата наш, мой, дзядулю. І тут мне робіцца сумна і шкада. Я называў яго сам сабе госць, ён, гэты чалавек. Я не верыў, што ён татаў тата. Цяпер даказана, ён не дзядуля. Гэта проста памылка, вось і ўсё. Ён проста госць на самай справе. У яго сівая галава, ён шмат перажыў. Ды што там? Хіба падыходзяць усе гэтыя сухія выразы, каб сказаць, які горкі выпаў яму лёс. А галоўнае, ён згубіў сына, Сярожу, які падобны на майго бацьку. Ну, вось і ўсё. Дзякую вам шчырай за прытулак. Дзякую вам, добрыя людзі. Вось тут письмо. Все равно вы летите праз Москву, позвоните по гэтым телефоне. Скажете, что ад мяне мой сябар генерал милиции. Ён зробіць экспертызу по фотаздымках. Дзякуй, добрыя людзі, але не трэба. Гэта не мой Сярожа. Надзеі больш няма. Не, магчыма, вы памыліліся. Магчыма, радзімкі не было. Трэба до конца, разумееце? Разумею, але не трэба. Адкажы, дзядуля, а навошта ты хацеў даць яму фотаздымкі? Каб супакоіць яго? Не. Все ж вы счастливые. Про войну ведаете только по книжках. И зразуметь не можете, что такое гора.
Ну, няхай, што ж у гэтым жахлівага нічога. Адварот, гэта цудоўна. Навошта вам ведаць? Слухай, Антось, а ці не сфотаграфавацца нам разам? Вось зараз, а? Я часта гляджу на гэты фотаздымак. Ён вісіць цяпер побач з тым, дзе малады дзядуля і бабуля Ліда з доўгай касой. Здымкі на самай справе падобныя. Толькі дзядуля і бабуля сур'ёзныя на сваім фотаздымку, а мы з дзедам зусім наадварот. У дзеда вочы смяюцца, а я надзьмуўся. Вось-вось засмяюся ў голас. А здымак гэты быў для дзядулі апошні. Мы пахавалі дзядулю на гары, на самай вяршыні стромкай скалы, адкуль далёка відаць наўкола. Мяне назвалі ў гонар дзеда. А гэта значыць, што дзядуля заўжды побач. Мой генерал заўсёды са мной. Ён так жыў, што не можа памерці. Ніколі.